Прывітанне, паважанае гаспадарства. Сёння 12 траўня 2026 года на гадзінніку 11:13 па СЭТ, адпаведна 12 часоў 13 хвілін па менскім часе, і выбарчая камісія па выбарах у каардынацыйную раду 4-го склікання праводзіць тэрміновае пасяджэнне. Ну, гэта можа назваць не пасяджэннем, а, скажем так, такой невялікай прэс-канферэнцыі, наверное, так будзем правільна характарызаваць тое, што зараз адбываецца. На прэс-канферэнцыі прысутнічаюць сябры камісіі ў складзе Алена Жываглот, Зміцер Фурманаў, Ярослав Бекіш і Алена Прыходзька, старшыня камісіі. Зараз па аб'ектыўных прычынах адсутнічае сябра камісіі Пётр Маркелу, таму што ён працаваў усю ноч над платформай і над запускам, таму па аб'ектыўных прычынах ён адсутнічае. І мы тут сабраліся для таго, каб афіцыйна паведаміць аб тым, у якім стане зараз знаходзіцца платформа галасавання, якія крокі былі прадпрыняты, якія падзеі адбыліся напярэдадні і што мы плануем прадпрыняць у бліжэйшы час як камісія. Запіс і эфір праводзіцца на афіцыйным канале каардынацыйнай рады. Запіс гэтага эфіра застанецца таксама там. І я не ведаю, тэкставая частка, ну, прынамсі, я думаю, што сродкі масавай інфармацыі карэктна і дакладна перададуць гэта ў тэкставым фармаце. Я бы хацела пачаць з заявы ад імя камісіі, а потым мае калегі там, калі палічыць вартым, дададуць тое, што я там, можа, скажу непоўна. Па-першае, я хочу пачаць з таго, што дам невялічкі кантэкст таго, што адбывалася да гэтага момента. Нагадаю, што з першых дзён траўня платформа «Тры сланы», на якой размяшаліся спісы кандыдатаў, спісы выбарчых суб'ектаў, зазнала беспрэцэдэнтную па маштабах DDoS-атаку, якая налічвала мільярды запытаў у сувязі з такой цікавасцю да платформы і такога памера перманентнай пагрозай. За некалькі дзён правайдер платформы для галасавання, каманда Паўла Лібера, прынялі рашэнне аб змене часткі тэхнічнага рашэння, задання, якое было раней зацверджанае камісіяй. Гэтыя змены крануліся сервера апрацоўкі інфармацыі, які правайдер змяніў з воблачнага на фізічны. Гэта было рашэнне, якое выклікана было мерамі бяспекі і тым, каб магчымыя ўразлівасці з улікам таго, што будуць адбывацца атакі, былі паменшаны як мага больш. Гэта пацягнула неабходнасць правядзення дадатковых тэстаў, то бок змены ў канфігурацыі і змены ў тэхнічным заданні. Тэстаў на магчымыя рызыкі, уразлівасці і ўвогуле на то, як будзе працаваць уся архітэктура. Гэтыя тэсты планавалася правесці 10 траўня напярэдадні запуску платформы. Але 10 траўня у выданні «Наша Ніва» выйшаў матэрыял, які ўтрымліваў абвінавачванні QIC-правайдера Самсап, з якім мы заключылі дамову аб верыфікацыі дакументаў галасуючых. Абвінавачванні былі моцнымі і патрабавалі праверкі. Таму было прынята рашэнне аб тэрміновай замарозкі, па-першае, доступа да гэтага правайдера і аб пераносе тэрміну старта галасавання на 22 гадзіны па менскім часе 11 траўня. Аб гэтым мы паведамлялі публічна, аб пераносе. Гэта рашэнне працэдурна супярэчыла палажэнню аб выбарах, але камісія прыняла рашэнне, што абставіны, якія вымушаюць нас на гэта пайсці, усё ж такі важней, і гэтая дадатковая праверка гэтых даных, яна неабходна.
Камунікацыя з кампаніяй Самсат, а таксама праверкі звестак, якія былі ў гэтым артыкулу, ўсё гэта заняло час. Увесь гэты час, адпаведна, мы не праводзілі ніякіх тэхнічных тэстаў і не размаражвалі аккаунт на Самсабе, таму што не было зразумела, ці будзем мы ўвогуле працягваць працу з гэтым правайдерам, ну, наколькі гэта абвінавачванні слушныя. Пасля таго, як было апублікавана абвяржэнне і скончана ўнутраная праверка, было прынята рашэнне аб размарозкі аккаунту і пачатку тэставання. І гэта ўсё было літаральна за некалькі гадзін да пачатку старта часа, вызначанага ў сувязі з пераносам, ну, то бок да 22 гадзін па менскім часе. А 22 гадзіне па Менску, калі быў назначаны старт платформы для галасавання, і сама платформа, і платформа «Тры сланы» зазналі вялікую хвалю DDoS-атакі. На дадзены момант на слану атака была 1,9 мільярдаў запытаў, на платформу для галасавання 1,3. Адначасова з гэтым праводзіліся тэсты, якія, як я ўжо азначыла раней, па вышэй абзначаных абставінах, пачаліся з спазненнем. Камісія правяла тэрміновае закрытае пасяджэнне ў гэтай сувязі з удзелам Паўла Лібера, і было вырашана да раніцы працягнуць гэтае тэставанне, каб завершыць яго максімальна карэктна ў тых умовах, што склаліся. І вось такім чынам зараз раніца, і мы сабраліся для таго, каб канстатаваць, што платформа для галасавання цалкам пратэставаная, гатовая, бяспечная і здольная працаваць ва ўмовах перманентнага DDoS, які працягваецца. Пасля гэтай канферэнцыі на афіцыйным канале Каардынацыйнай рады з'явяцца спасылкі на аплікацыі і інструкцыі для карыстальнікаў, як карыстацца, пакрокавыя, якія трэба спамаваць, я маю на ўвазе аплікацыі, ну і пакрочыць за інструкцыяй, каб прагаласаваць. Яшчэ важны чыннік, што так як увесь гэты час платформа была недасяжная да выбаршчыкаў, яна літаральна стала дасяжнай 30 хвілін таму. Вось з улікам вышэй адзначанага, не 30 хвілін, выбачайце, ўжо гадзіну таму, з улікам усяго адзначанага выбарчая камісія прыняла рашэнне падрыхтаваць зварот да Каардынацыйнай рады з рэкамендацыямі разгледзець магчымасці працягнуць тэрмін заканчэння галасавання на тую колькасць гадзін, колькі платформа была недасяжная. Гэтую рэкамендацыю мы падрыхтуем, афіцыйна накіруем да КР, і ўжо канчатковае рашэнне аб гэтым будзе прымаць Каардынацыйная рада. Ну, а пакуль на дадзены момант паведамляем, што платформа працуе. На ёй ужо зафіксаваны, на апошняе маё абнаўленне было 8 галасоў. Не знаю, зараз магу праверыць у бягучым часе, можа нешта змянілася і прагаласаваўшых ужо болей, але так, ужо 23 галасы. Так што віншую спадарства, платформа працуе, старт кампаніі ўжо практычна пачаўся. Ну і у мяне, я думаю, што з асноўнага ўсё, і зараз я звяртаюся да калег, паважаныя калегі, калі я штосьці там упусціла ці недакладна сказала, калі ласка, выказвайцеся. Зусім пагаджаюся, гэта адлюстроўвае сітуацыю, як я яе разумею асабіста. Хачу дадаць толькі пра тое, што час, які ўзяла камісія з правайдерам, гэта час на тэставанне, акрамя таго, што нам важна бяспека выбаршчыкаў, устойлівасць платформы, цэласнасць вынікаў гэтага тэставання, нам таксама важна і празрыстасць. То бок сітуацыя са зменай тэхнічнага задання, на баку выбарчай камісіі ёсць замацаваны кампетэнтны чалавек, які дакладна ведаў, што яму патрэбен час, каб быць упэўненым у тым, як працуе зараз уся сістэма. То бок гэты час быў не, на мой погляд, у першую чаргу на тое, каб пратэставаць, што ўсё дакладна працуе так, як і паведамляе правайдер, каб не было лішняй панікі.
Гэта па-першае, і па-другое, мы разумеем зараз, што гэта адказнасць выбарчай камісіі цалкам усяго складу выбарчай камісіі зарушэння гэтага тэрміну галасавання. І трэцяе, што я хацела дадаць, у нас ёсць гэта тэхнічнае заданне, пра якое паведамляла Алена пра платформу. Гэта таксама адказнасць камісіі ўнесці інфармацыю пра змены, як працуе зараз платформа, каб гэта было зразумела і для грамадскасці. Што змянілася, дакладна гэта будзе прапісана. Дзякуй. Дзякую, Алена. Ярослав, калі ласка. Дякую. Ну, па-першае, я хацеў просто пагадзіцца з абедзвюма калежанкамі, Аленамі, і паспрабаваць раскласці гэтую сітуацыю, каб было зразумела, і каб было зразумела, як задаваць пытанні, і каб было зразумела, як на гэта рэагаваць, напрыклад, назіральнікам, што у нас ёсць 3 узроўні разгортвання гэтай сітуацыі. Першае тэхнічнае. Там все патлумачылі, все, мне падаецца, зразумела. Другая, і якую там таксама трэба асобна разглядаць, гэта працэсуальная. Вось мы зараз дэкларуем, звяртаем увагу назіральнікаў аб тым, што вымушаны былі пад тымі абставінамі, якія стварыліся, парушыць часткова. Мы лічым, што гэта не крытычнае парушэнне, што не ставяць пад сумнеў вынікі гэтых выбараў, але, можа быць, яшчэ Координацыйная рада мусіць там ўмешацца і свае рашэнні зрабіць, але мы былі вымушаны адысці у тых абставінах, у якіх працавалі, ад працэдуры. Мы гэта дэкларуем самастойна, звяртаем на это увагу, несем за это адказнасць. Ну і трэцяя плоскасць – гэта камунікацыйная. То бок тое, што наша Ніва менавіта ў такой форме, менавіта ў такі час і ў такой манеры зрабіла свой внёсак, паспрыяла ў першую чаргу на тое, што правайдер на некаторы час замарозіў аккаунт, і каманда тэхнічная, за ёй і камісія на гэты час не магла працаваць. Не маглі там адаптавацца, не маглі праводзіць тэстаў, і все гэта зараз не абвінавачанне ў бок каго-небудзь, гэта аб'ектыўныя абставіны, якія прывялі, то бок мы тлумачым такім чынам, чым кіраваліся, прывялі да таго, што дата выбараў перанесена фармальна не была, але практычна час, калі грамадзяне могуць пачаць удзельнічаць у галасаванні, быў зменены. Ну і мы б хацелі, каб все гэта ведалі, бачылі, разумелі і маглі ўжо праз гэта нешта удакладняць, задаваць пытанні. Мы да іх адкрытыя, пакуль выбары не скончацца, працягваем працаваць як выбарчая камісія. Дадам, хвалююся, каб не гучала так, што мы шукаем вінаватых у гэтым усім. Гэта дакладна не так. Так. Нікога не абвінавачваем. Так, бо можна, канешне, адказаць, што наша Ніва выдала выпуск, артыкул, калі б мы мелі за 5 хвілін усе адказы і нічога не спраўджалі бы, то ўсё бы не страчвала наш час і ўсё гэта. Але мы гэта рабілі сумленна, каб адрэагаваць таксама. Ну і ўвогуле трэба разумець, што тыя тэрміны, у якія мы ўсе ўпісаліся, прабачце, па аб'ектыўных прычынах гэта кароткія тэрміны, таму можна было хіба што зрабіць усё ад пачатку, ўзяць больш часу, каб гэтыя сотні вось так не ўплывалі, то мы туды рушым, то мы сюды рушым. І што яшчэ хацела дадаць, што не выключана, што гэта будзе не адзіны выпадак, калі платформа будзе недасяжная. Так можа быць. Па якіх-небудзь прычынах, атаках яшчэ большых. Гэта тое пытанне, якое я ўздымала на 2 паседжаннях да гэтага, і гэта тое, што мы хіба што прапануем Координацыйнай радзе, і Координацыйная рада можа прыняць рашэнне сістэмна пра логіку
падаўжэнне тэрмінаў галасавання. Напрыклад, 14 траўня, напрыклад, не будзе даступная платформа для галасавання, 4 часы правайдер зафіксуе гэта. І тады зноў паўстане гэта пытанне. А што гэта значыць? На 4 часы мы падаўжаем тэрмін для галасавання ці не? Ну, вось можа мы з такой нагоды прымем сістэмнае рашэнне, што будзем рабіць, калі гэты тэрмін, калі гэтая сітуацыя недаступнасці платформы паўторыцца, ну, рашэнне будзе прымаць ужо каардынацыйная рада. Ярослав. Алена, дзякуй. Я думаю, што перад тым, каб ісці далей, вось тут два нам вецерслучаных пытання ад грамадзян посціць. Я прапаную на іх зараз спыніцца, калі дазволіце. Першае, падаўжэнне, не народзіць ли дадатковых магчымасцяў ўмяшальніцтва ў выбарчы працэс. Ну, па-першае, па нашых ацэнках гэтая магчымасць і раней была вельмі нізкая, а тыя змены, на якія мы пайшлі так ці інакш, яны яшчэ больш іх мінімізуюць. Ну, я не магу, як не спецыяліст, ацэніць там у адсотках, ну, гэтая рызыка ўжо была вельмі нізкая. Нягледзячы на гэтую DOS-атаку, мы перастрахоўваліся там некалькі разоў. Другое. Если такие серьезные проблемы с онлайн-голосованием, то почему не организовали офлайн-выборы? Есть же диаспоры, которые могли бы помочь с организацией, есть институты, которые могли посодействовать. По-моему, тоже хорошие вопросы, но только я бы их на уровне вопроса еще скорректировал. Проблемы серьезные не с онлайн-голосованием. Проблемы серьезные на самом деле с ресурсами для того, чтобы провести такое голосование, какое хотелось бы максимально. И в этом смысле онлайн-голосование не вписалось на сутки установленный срок. Есть диаспоры и институты, которые могли бы организовать офлайн. То же самое. Наверняка бы могли. Но вот если вы помните наше первое заседание комиссии, у нас там была большая спречка. Не стоит ли в принципе говорить о том, что надо перенести срок голосования, потому что очень большие риски не успеть. Не завалить, а именно не успеть вовремя. Ну и поверьте, скоординировать это все с диаспорами, организовать офлайн-организование – это тоже большой кусок работы. И вот я лично не наблюдаю потенциала ни у Координационного совета, ни тем более у комиссии из 5 человек добровольцев, для того, чтобы еще эту работу в такие сроки выполнить. Если уж мы решили выполнять это в поставленные сроки, поставленные задачи, то пришлось идти на компромиссные решения. Если когда-нибудь будут еще выборы в Координационный совет, мы надеемся, что новый состав учтет все эти ваши пожелания, наш опыт и, может быть, организует еще и офлайн-выборы. Я бы ответил примерно так. Я хочу коротко дадаць. Арганізаваць офлайн участкі для галасавання на тым узроўні якасці забяспечання бяспекі, выбачайце, дасканала арганізаваць, каб гэта быў працэс, які мы скажем, гэта бяспечна, як гэта у онлайн-прасторы, гэта цяжэй. Як выйсці і сказаць, што мы лічым, што гэта бяспечныя участкі для галасавання, так, як і мы лічым пра онлайн-платформу, не ведаю, хто зможа забяспечыць, у каго такі ўзровень будзе, каб гэта было без правакацыі, без атак у офлайне. Мне падаецца, што гэта некая такая для дэмакратычнага руху, за недахопа рэсурсаў недасяжная планка забяспечыць у онлайн-прасторы бяспеку, так, а офлайн не ведаю, хто возьмецца за такое. Апрача бяспекі я б дадала, што офлайн-галасаванне гэта першая ідэнтыфікацыя людзей і іх дакументаў, хто возьме на сябе адказнасць, мае такую экспертнасць і такі ўзровень тэхнічны, каб забяспечыць на кожным участке гэта. І апрача ідэнтыфікацыі грамадзян, яшчэ і забяспечыць дэдуплікацыю, то бок, што адзін і той жа грамадзянін двойчы не прагаласуе на 2 участках, альбо не прагаласуе пры камбініраванай сістэме онлайн ці офлайн. Таму усе выбары, якія арганізуюцца
офлайн, і яны арганізуюцца менавіта дзяржавай, таму што гэта велічэзны дзяржаўны рэсурс. І тое, што адзначылі калегі, што рэсурс вельмі абмежаваны, і час абмежаваны, і рэсурс абмежаваны. Гэта так, гэта даннасць, якая ёсць. І я вам скажу, што раней было абяцана, што для камісіі будзе арганізаваны адзіны офлайн пункт у Варшаве для працы. І я хочу адзначыць, што дагэтуль гэты пункт не арганізаваны. Сакратарыят камісіі на ўсе нашыя высілкі, на ўсе нашыя просьбы. Координаційні ради. Координаційныя рады, выбачаюсь, да, координаційныя рады. А яны былі, паверьце, мінімальнымі, гэтыя просьбы. То бок мы там у нас не зорны райдер, каб вы разумелі. То бок стол, праектар, вода папіць і мінімальная бяспека, каб гэта было публічнае месца, ну і неяк яно было абаронена. І самая галоўная умова была, каб яно не было афілявана ні з адным палітычным суб'ектам, альбо асобай, які прымае ўдзел у гэтых выбарах. Таму што тое, што нам прапаноўвалі, яны наўпрост былі афіляваны з людзьмі, якія зараз ідуць у спісак. І дазволіць сабе працаваць на тэрыторыі будь-якога спіса камісія не можа, таму што мы парушаем правіла бесстароннасці. Вось гэта аб'ектыўная сітуацыя станам на зараз з усімі тымі чыннікамі, якім нам, вось 5 чалавекам, прыходзіцца вырашаць і ў якіх умовах нам прыходзіцца працаваць. Ну, яшчэ 6-ы Павел Лібер як тэхнічны бок, таму што ён таксама вымушаны працаваць ва ўсіх гэтых умовах тэрмінаў, рэсурсаў і велічэзнага ціску, і тэхнічнага, і, як мы бачым, інфармацыйнага ціску, і грамадскага ціску, таму што шмат запытаў, шмат прэтэнзіяў, шмат чаканняў. І мы стараемся гэтыя чаканні выконваць і адпавядаць, прынамсі ў тэхнічнай часткі. Напрыклад, усе гэтыя затрымкі таксама былі звязаны з жаданнем зрабіць максімальна, бездакорна вось гэтае тэхнічнае тэставанне і бок. Мы гэта робім тымі рэсурсамі ў тых умовах, што ў нас ёсць, і я заклікаю ўсіх ставіцца з разуменнем да гэтага, з павагай, і асобна звяртаюся да калег-журналістаў. Вось вы ўжо пабачылі, гэты прэцэдэнт паказаў вам, якую моц, які ўплыў мае інфармацыя, слова. І таму, калі ласка, я прашу вас ставіцца адказна да таго, што вы робіце, як вы робіце, і улічваць наступствы, якія гэта за сабой вядзе, з улікам таго, што гэта грамадска значны працэс, і мы рэагуем на яго менавіта ў гэтых варунках. Дзякуй. Ці ёсць яшчэ ў каго што дадаць, калегі, да таго, што я дадала? Мы хочам галасаваць па рэкамендацыі да Координаційнай рады пра падаўжэнне тэрміну ці не? Ну, я думаю, мы гэта можам, калі ты лічыш, што мы гэта павінны рабіць публічна, мы можам прагаласаваць. Ярослав, калі ласка. Я думаю, што тут няма сэнсу галасаваць. Мы лічым, што зараз у кампетэнцыі Координаційнай рады вырашаць пытанне пра магчымы перанос сканчэння галасавання. І калі яны да гэтай высновы прыйдуць, то мы адкрыты для ўдзелу ў кансультацыях. Як гэта зрабіць, як аформіць, на які час, чаму і так далей. Што нам для гэтага галасаваць? Ну, вось моя прапанова хіба што рэкамендацыі, ці вы пагадаеце ці не, прыняць адзінае сістэмнае рашэнне, што каб гэта кожны раз не адбывалася. Калі платформа не будзе дасяжана цягам гэтага тыдня, яшчэ на некалькі гадзін, то што будзе адбывацца? То бок, каб Координаційная рада, напрыклад, калі станецца астатні дзень, Координаційнай радзе трэба яшчэ прагаласаваць па гэтых рашэннях, а мы не ведаем, ці мы скончваем галасаванне ці не. То бок, каб гэта было рашэнне на ўвесь тэрмін галасавання. Ну, вось моя прапанова прапорцыйным пераносам гэтага тэрміну сканчэння. 3, напрыклад, калі гэта больш 15 гадзін. Так, але я хочу падкрэсліць, што можа стацца сітуацыя, пры якой гэта адбываецца ў астатні дзень, і мы у
лавушкі таго, што мы не ведаем, ці скончым ці не, мы як выбарчая камісія. Гэта важна, чтобы гэта было не пра адзіны момант. Да, но мы просто яшчэ пакуль што толькі можам выказацца з рэкамендацыі зрабіць гэты трек. І пакуль яны на гэты заклік не адрэагуюць, можам іх не кансультаваць. Калі пачнем, то я там з табой пагаджуся па сутнасці тваёй парады. Але ў любым выпадку мы гэта зараз абвесцілі публічна, таксама мы зафіксуем гэта дакументальна і тое, што мы там прызналі факт парушэння тым, што пасунулі тэрміны і тым, што па сутнасці за некалькі дзён да галасавання былі змены ў тэхнічнае заданне, мы іх таксама прапішам і ўнесем дадаткова да таго тэхнічнага задання, якое ўжо апублікавана і зацверджана. І так дадзім рэкамендацыю каардынацыйнай радзе, ўжо там далей, што яны вырашаць, гэта ўжо на іх баку. Калі у нас ужо няма больш што абмяркоўваць і што паведамляць, паважаныя калегі, шчыра віншую вас са стартам. Ён быў непростым і цікавым, але ён адбыўся. Людзі ўжо галасуюць, платформа працуе, сайт працуе, дадаткі выкладзены. Хіба што вельмі важна, хочу дадаць, што дадатак для галасавання называецца «Свае ПРА». Вось пад такой назвай і па спасылках, якія вы знойдзеце на афіцыйным канале Каардынацыйнай рады, вы зможаце спамаваць гэты дадатак. Калі ласка, будьце уважлівы, не пераходзьце па спасылках, якія вам хтосьці будзе дасылаць звонку. Лепш зрабіце гэта, знайдзіце гэта у тэлеграм-канале Каардынацыйнай рады, на сайце Каардынацыйнай рады, на платформе «Тры сланы», то бок вось на гэтых афіцыйных крыніцах, і пераходзьце па гэтых спасылках, спамуйце дадаткі. Канешне, зараз мы разумеем, што зрабіць хутка фейкавы дадатак і імплементаваць яго там у App Store альбо ў Google Play ніякі вораг не паспее, хутчэй за ўсё. Але ўсё ж такі, каб усе рызыкі зняць, карыстайцеся, калі ласка, афіцыйнымі спасылкамі. Асабліва, што тычыцца сайта. Калі вы вырашыце галасаваць праз сайт, вось тут я вас на 100% заклікаю быць абачнымі і уважлівымі адносна таго, дзе вы ўзялі гэтую ссылку, праверце некалькі разоў. Толькі на афіцыйных каналах Каардынацыйнай рады я раю вам іх браць. Дзякуй. Ці ёсць, калегі, што дадаць у вас? Не? Ідзём. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь, усіх віншую і са стартам вас. Добрага дня!